У інстытуце Канфуцыя Брэсцкага дзяржаўнага універсітэта імя Пушкіна сабралася зацікаўленая інтэлігенцыя. Гэта выкладчыкі гістарычнага і юрыдычнага факультэтаў, студэнты, прадстаўнікі ўлады і грамадскіх арганізацый. Усе разумеюць, тэма недапушчальнасці гераізацыі нацызму, фашызму у сучасным грамадстве стаіць даволі востра. Основная цель заключается в последнем вопросе, который я обозначил. Это необходимость все-таки недопущения героизации нацизма и необходимость восстановления исторической памяти на основе тех фактов, которые существуют. Не толькі памятаць, але і супрацьстаяць спробам перапісаць гісторыю. Спікеры пачалі з пытання дэструктыўнай ролі ідэалогіі нацызму, закранулі праблему адраджэння нацысцкіх настрояў у кантэксце пасляваеннага грамадскага развіцця і падышлі да пытання фальсіфікацыі вынікаў Вялікай Айчыннай вайны як элемента інфармацыйнай вайны. Студэнты актыўна выказваліся, задавалі пытанні па тэме сустрэчы. У меня привлек интерес в первую очередь историка. То есть для меня всегда интересно послушать мнение, услышать точку зрения старших коллег. И в целом, вопрос, который сегодня будет обсуждаться, достаточно важен для нашей страны и вообще в целом для мира. В истории очень много таких спорных вопросов, которые, если их не обсуждать, их обсудят за нас. Любы народ жывы, пакуль жывая яго культура і гісторыя. На сустрэчы падкрэслілі, што сёння востра стаіць у грамадстве пытанне адукаванасці моладзі. Асабліва важна захоўваць гістарычную памяць пра тыя падзеі, перадаваць яе з пакалення ў пакаленне, каб наша сапраўдная гісторыя была абаронена. Анастасія Цыкун, Юрый Печур, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».